Прывітанні, чуем, muy buenas a todos y todos. Хто глядзеў мой шортс на тэму анонсу маёй новай серыі «Калічо Квандо», вы малайцы. Хто не, ну што ж, ваша страта. З сённяшняга дня мы пачынаем з прытупам серыю ролікаў на тэму беларускамоўных і іспанскамоўных івентаў у Кракаве. Буду распавядаць, паказваць, магчыма, дам вам дакрануцца да ўсяго крутога, што тут будзе адбывацца і на чым толькі дам рады пабываць сам. Паміж іншым, ужо цяпер я бачу, што хутчэй за ўсё гэтых івентаў будзе настолькі, што на ўсіх я проста не дам рады быць. Таму сачыце таксама за маімі сацыяльнымі сеткамі. Спасылкі будуць у апісанні. І вельмі багата класнай крутой інфы таксама чакае на вас. Канкрэтна сёння нас чакае пафас, глыбіня беларускай душы і крывавае вяселле. Але ўсё па чарзе. Пагналі! Ну, вось здавалася, што можна яшчэ распавесці на тэму бестселлера Джоан Роулінг і тым больш на тэму знакамітай экранізацыі Патэрыяны. Экранізацыю, паміж іншым, мы пакінем у святым спакоі, а вось пацікавіцца лёсам першага легальнага беларускага перакладу Гарры Поттера, который да таго яшчэ у сваёй публікацыі драматычна павіс у паветры, магчыма, праз палітычную сітуацыю ў свеце, а магчыма, праз звычайны англійскі снабізм. Гэта ўжо гучыць як добры сенсацыйны аповед. І да таго ж яшчэ аповед пачуты з вуснаў самае аўтаркі перакладу. Дарэчы, Алена Пятровіч на нашым спатканні на вуліцы Кракаўскай настолькі часта выкарыстоўвала слова «пафас», што яно стала па сутнасці лейтматывам усяе гісторыі. І нягледзячы на гэтае слова, больш запальнай і іранічнай і саркастычнай гісторыі я не чуў у сваім жыцці. Я вельмі пастараюся хаця б у палове так прышпільна распавесці гэтую гісторыю. Перш за ўсё, гэта гісторыя пра тое, што па-сапраўднаму вялікія рэчы часта пачынаюцца з аднае малаверагоднай фанабэрыі. І з таго, што нават калі ты на сваім шляху зробіш мільён хібаў, але крочыш далей, то абавязкова дойдзеш да мэты. Што вы зробіце, калі вы кандыдат навук, у прынцыпе, вярцеліся ў свеце перакладаў, стварання літаратуры, нават паэзіі, вам прыходзіла ў галаву пісаць нейкія кніжкі, але ўвесь час не было ні часу, ні магчымасці. І тут раптам да вас падыходзіць нейкая ідэя, вам падкідваюць проста гэта сябры, а чаму табе не перакласці Гарры Поттера? Дарэчы, вы так занадта не арыентуецеся, што гэта нават такое. Па-першае, гэтая ідэя не адразу надтрывала засядае ў вашай галаве. Але што ж тут зробіш, калі уласны жа ж сябры прыцягваюць табе ў чамадане 7 тамоў Гарры Поттера, каб ужо, напэўна, не адвярцелася. Застаецца толькі пашыраць веды пра утульныя кавярні Менску, ды лічыць на тое, што грошы на публікацыю знойдуцца неяк пасля. Дарэчы, ісці па слядах вялікіх – гэта так сабе ідэя, бо аказваецца, што кавярня ў Порто, дзе сама Джоан Роулінг працавала над сваім шэдэўрам у Партугаліі, цяпер ужо занадта раскручаны брэнд, і кошты на каву, но не занадта спрыяюць творчаму працэсу. Ну вось, паўстае ваш шэдэўр. Вы пафасна зачыняеце свой MacBook. Няважна, што ў мяне MacBook. І пасля апантана шукайце выдавецтва. Вы знаходзіце выдавецтва Янушкевіча, дасылаеце распіараны мэйл з перакладам культавага бестселлеру 21-го стагоддзя, і вам не адказваюць. 5 хвілінаў, дзень, тыдзень. Навіна, што ваш праект прынялі, спадае на галаву ў найбольш нечаканым моманце, але гэта толькі пачатак эпапеі. Як вам ідэя напісаць ліст да Джоан Роулінг у справе пакупкі правоў, дзе ад вас пасля захочуць ваше CV, поўны аналіз вашых перакладчых тэхнікаў і бог ведае чаго яшчэ, а вы, па сутнасці, заняліся праектам проста таму, што пачуліся на моцах гэта зрабіць. Тут добра мець прашараных сяброў-перакладчыкаў, которые вам усвядомяць простую ідэю. У Еўропе трэба свяціць сваімі навуковымі тытуламі. Як толькі вы ўжо пазначаеце свой статус кандыдата навук і увогуле увесь гэты бэкграунд, чары слоў «кандыдат навук» здзяйсняюць сваё, і ўжо ад гэтага моманту брытанцы ставяцца да вас як да роўнай. Урэшце,
І далей можна было б ужо толькі кайфаваць ад працэсу перакладу, ад прэм'ераў апублікаваных тамоў, ад таго, што цябе пазнаюць барыста не з самога твару, а яшчэ праз твой пераклад. А тут табе вайна в Украіне, і брытанскі бок раптам набірае ў рот вады і не адказвае на заявку продажы правоў на наступныя тамы. Алло, Роулінг, вы што там сабе ўвогуле голову дурыце? У вас ж там нядаўна адбыліся класныя палітычныя перамены. Ну, прынамсі, нам так здаецца. А нам што? Мы ж таксама пераменаў хочам. Хаця б у літаратуры. Так? Ну добра, на сувязі, трымайцеся. Вось усё. Ну добра, а калі сур'ёзна, то я вельмі спадзяваюся на тое, што у Алены і яе каманды ўсё ж такі атрымаецца дастукацца да брытанскага боку, і мы пабачым наступныя апублікаваныя тамы, таму што проста гэта павінна адбыцца. Гэта проста павінна адбыцца, няма іншага варыянту. І гэта ўжо мая прыватная думка, але я лічу, што на малой радзіме спадарыні Алены яе зорка зазяе так жа яскрава, як зорка Марка Шагала. І пра тое кожны пяе салавей родным кветкам у роснай траве. На Беларусі Бог жыве. І няхай давек жыве. Дзякуй, Владимир Караткевич. Ведаеце, кажучы пра чысціню беларускай душы, я маю на ўвазе чысціню душы дзіцячае. І тут я маю на ўвазе сустрэчу з Александром Ждановічем, которая таксама адбылася практычна нядаўна. Такі цікавы момант. Зусім інакш ты адчуваеш гэты вайб, калі ты рыхтуешся да гэтага спаткання амаль штогод. Палюеш на даты, ці гэта будзе ў Кракаве, ці гэта будзе ў Варшаве. Уяўляеш сабе, гэта можа выглядаць. І нарэшце, калі гэта адбываецца, ты ідзеш на такую сустрэчу, разумееш, што вось хвіліначку, і ты сустрэнешся з кумірам свайго дзяцінства. Вядома, што беларусам, асабліва майго пакалення і крышачку старэйшага пакалення, няма сэнсу тлумачыць, хто такі Александр Ждановіч, ужо тым больш не трэба тлумачыць, хто такі Маляваныч. Але, так перакладаючы на культуру польскую і гішпанскую, у польскай культуры, напрыклад, тут можна было параўнаць са Збігневам Вадэцкім, который, на жаль, ужо не жыве. У гішпанскай культуры нават мне не прыходзіць ніхто такі ў галаву, каго можна было б настолькі назваць сімвалам адраджэння нацыянальнай культуры. Таму, queridos amigos, si sabéis alguna persona así, por favor, escribid por los comentarios aquí abajo. Un corazoncito para vosotros. Іншая справа таксама, што ты не зусім разумееш, чаго ты будзеш чакаць на гэтай сустрэчы. Але пасля дзеецца магія. Вы ўсе разам, натоўп, няма чым дыхаць, гарачыня. І тут вы адчуваеце, што вашае сэрца і вашыя подыхі зліваюцца ў адзін рытм. Калі затрымоўваецца подых, ён затрымоўваецца ва ўсіх. Калі рытм прыспяшаецца, ён прыспяшаецца ва ўсіх. Калі ты адчуваеш, што на тваіх вачах вось-вось з'явяцца слёзы, то хутчэй за ўсё яны з'явяцца не толькі ў цябе. Я падзяліў бы гэту сустрэчу на 3 блокі. Першы блок гэта былі такія ўводзіны на тэму творчасці, чым займаецца Александр Ждановіч на сённяшні дзень. Пасля быў даволі доўгі блок рэцытацыі вершаў. І тут спектр эмоцый ад велічыні, скажам так, і моцнага слова Владимира Караткевіча да далікатнага і мілагучнага кроку рытму Максіма Богдановича праз таксама сучасных аўтараў і аўтарак беларускай паэзіі. Але трэці блок гэта было ўвогуле нешта чароўнае. І таксама напішыце ў каментарах, ці варта, каб гэтую тэму я развіў далей. Александр Жданович прыехаў са сваімі лялькамі, таму што ён з Беларусі з'ехаў да Грузіі. І праз гэта, не праз гэта, і там ён заснаваў сваю батлейку. Беларусы ведаюць, што такое батлейка, але як раптам не, то гэта, скажам так, такі вандроўны тэатр. Хутчэй ён паказваўся заўжды ў такіх, скажам, шафках. І гэта заўжды былі такія біблейскія тэмы, вельмі часта на тэму народзінаў Ісуса Хрыстуса і на тэму таго, як Ірад хацеў яго забіць. І вельмі часта такія спектаклі канчаюцца тым, што Ірад сам траціць сваё жыццё, траціць сваю душу, сыходзіць у пекла. Гэта настолькі адменная стылістыка ад таго, што мы прызвычаіліся бачыць. Ты
акунаешся зусім у іншую эстэтыку. І гэта такі чар, который цябе трымае усе 30 ці нават колькі там хвілінаў быў гэты паказ. Да таго ж, Александр Жданович такі добры такі ўвогуле. Што яшчэ ім вельмі класнае тое, што нягледзячы на ягоны ўзрост, ён нават сам гэта адкрыта прызнаваў, што хутчэй за ўсё ён на той зале быў найстарэйшы з нас усіх, але гледзячы на яго, я ўвесь час перад сабой бачыў таго хлопца з фільму «Купальская ноч» з 82-го году, маладзёна з запальнай энергіяй, которага не паўстрымае нішто. Просто нішто і ніхто. І гэта насамрэч вельмі захапляльнае ўражанне. Маё пытанне да вас будзе ў тым, ці варта публікаваць увогуле гэтыя відэазапісы шопкі у асобным відэа з напісамі па-беларуску, па-польску і таксама па-гішпанску. Таму што чаму пытанне? Таму што якасць гэтых ролікаў па сутнасці сярэдняя, але так ці інакш факт тое, што калі ў Польшчы яшчэ гэта захавалася пад феноменам шопкі, то ў Гішпаніі такога напрамку культуры няма проста. І ў заходняй Еўропе таксама гэтага няма. Таму гэта скарб, который я б хацеў усё ж такі. І ў прынцыпе, хутчэй за ўсё, мне нават не патрэбна вашая парада, я так гэта зраблю. Амаўляючы гішпанскамоўныя івенты, я буду стала адносіцца да інстытуту Сервантеса, который знаходзіцца ў Кракаве на вуліцы Каноніча. І гэтая пляцоўка распаўсюджвае гішпанскамоўную культуру на усялякія магчымыя спосабы. Паміж іншым, яны праводзяць паказы фільмаў стацыянарна і онлайн. Але цяпер я б хацеў аднесціся да паказаў фільму, которые атрымалі прэмію Гоя. Прэмія Гоя – гэта нешта накшталт гішпанскай прэміі Оскару. І сёння мы з вами апынемся у эпіцэнтры фламенка ў Андалузіі. Хачу спрабаваць зрабіць першы свой абзор, па магчымасці без спойлераў, фільму «Крывавае вяселле» або «Бодаш де Шангры», зроблены ў 1981 годзе па матывах аднаіменнай драмы Федеріко Гарсія Лорка. Гісторыя даволі банальная, таму, калі я распавядаю, гэта ўжо адназначна будзе спойлер. Важна ў гэтым фільме нават не самая яе гісторыя, а тое, што я вельмі раю яго паглядзець усім, нават тым, хто не ведае гішпанскай мовы. Калі вы прапусціце першыя 20 хвілінаў, дзе мы акунаемся у атмасферу актораў, у атмасферу падрыхтоўкі, грыму, дэкарацыях і так далей, то пасля вы пабачыце проста мову цела. І вам ужо не будзе адназначна патрэбна нічога. Мова балету ў стылізацыі фламенка апавядзе вам гісторыю лепш, чым якая хоць повесць. Іншая справа, што і так пасля гэтага фільму я зразумеў, што я мушу прачытаць гэтую драму для таго, каб прынамсі ведаць, як завуць галоўных герояў. І, быць можа, што я мог прапусціць падчас прагляду. Мне таксама спадабаўся яшчэ адзін вельмі важны момант монтажу. Фільм зроблены ў 1981 годзе. І нягледзячы на тое, што сама акцыя адбываецца ў даволі такі замкнутай прасторы, так ці інакш праца аператара камеры проста заварожвае. Ён падмячае абсалютна ўсё. Кожную патрэбную дэталь, которая будзе захоўваць у вас напружанне на працягу ўсяго фільму. Вы будзеце, я нават шчыра кажучы, б хацеў знайсці на іншых пляцоўках гэты фільм і пераглядзець яго яшчэ раз. Проста аслупянеў у пэўным моменце, калі адбывалася адна з вельмі ключавых сцэнаў, дзе я сапраўды ўжо быў здзіўлены. Я не мог скумекаць, гэта а-ля эфект сучаснага slow-motion, ці гэта сапраўды танцоры настолькі маглі расцягнуць свае рухі, што ствараўся такі эфект. Усім, хто любіць танец, балет, фламенка і адначасова гішпанскую культуру, вельмі шчыра гэты фільм раю. «Крывавае вяселле», «Бодаш де Шангры», нават ведаю, што ёсць на ВК, што, праўда, он падпісаны па-расейску. Мне нават цікава, што ці яны зрабілі з ім пераклад, ці проста пакінулі ў арыгінальнай версіі. «Крававая свадьба». Так ці інакш, раю адназначна усім.